Надыходзячыя халады робяць як ніколі актуальным пытанне пажарнай бяспекі. За 9 месяцаў гэтага года на тэрыторыі Гомельскай вобласці адбылося 112 пажараў па прычыне няспраўнасці пячнога ацяплення. У іх 2 чалавекі загінулі. Перад наступленнем халадоў супрацоўнікі МНС праводзяць прафілактычныя мерапрыемствы. Нашы карэспандэнты адправіліся ў рэйд з інспектарамі. Работу ў вёсцы Паляна Гомельскага района інспектары пачынаюць з вуліцы Лугавой. Яе жыхароў выратавальнікі наведвалі ў жніўні. У доме, дзе пражывае адзінокі пажылы мужчына, выявілі адсутнасць прыпячнога ліста. Больш парушэнняў не было. Супрацоўнікі МНС вырашылі дапамагчы чалавеку і выправіць недахоп. У доме насупраць граджанка, якая сюда прыїжджае на дачу. Падчас размовы з інспектарамі распавядаюць, што печкай карыстаецца ў халодны час года. За яе станам сочыць, рэгулярна наймае работнікаў, каб прачысцілі трубы і падлаталі расколіны. У наступных 2 дамах сітуацыя не настолькі добрая. Вось у гэтым доме пражывае адзінокая жанчына з парушэннем слыху. Дом знаходзіцца у жаласным стане, а ў двары ляжаць горы дошак. Калі раптам адбудзецца ўзгаранне, моцнага пажару пазбегнуць наўрад ці ўдасца. У ходзе нашага рэйда намі выяўлена дамавладзенне па знешнім прызнакам, каторае патрабуе нашага прыстальнага кантроля. І сёння мы праінфармуем месныя ісполнітэльныя і распарадзітэльныя органы, месныя РОЧС і РОВД, о том, што неабходзіма срочна смотравой камісіі пасетіць данное дамавладзенне і аказаць помощь адзінока пражывае гражданкі по сведзеням суседзяў. Накіроўваемся ў суседні дом. Тут вялікая пажарная нагрузка на печ, а павяшчальнік адсутнічае. А на прыпячном лісце ляжаць горы паперы і упаковачных матэрыялаў. Калі трапіць іскра, пажару не пазбегнуць. Аднак ёсць устаноўчы момант. Мужчына сочыць за станам печы, рэгулярна рэстаўруе яе. Калісьці ўзвёў яе сваімі рукамі. Итак, у ходзе сённяшняга рэйда акцэнт быў зроблены на Чонкаўскі сельскі савет. Мы пастараліся абайці максімальнае количество дамавладзенні. Хочацца отметить, что имеются нарушения правил пожарной безопасности. Некоторые нарушения были устранены в ходе рейда, даны рекомендации. Но в целом печи к отопительному сезону у граждан готовы. Граждане относятся с вниманием к печному отоплению. И видно, что люди заинтересованную в собственной безопасности. При подрыхтовце до зимы у Гомельской области обследовали 70 тысяч домовладанию с пячным отяплением. Подчас проверок недохопы выявлены больше, чем у 3000 з их. По кожным факте приняты конкретные меры. Унесены рекомендации, накирована информация родным уладальникам жилья, а так само организациям по опошним месцы працы. До речи, у якости державной адресной допомоги на ремонт печи у мясцовые органы улады выделили громадянам больше, как 32 тысячи рублей. Вероника Хамзюкова, Андрей Иванов, телерадиокомпания Гомель.